Клікалі вясну звычайна напрыканцы сакавіка, пачатку красавіка, бо раней менавіта гэты час увасабляў пачатак новага года, а значыць і новага жыцця прыроды. Рытуалы, звязаныя з гуканнем вясны, не засталіся ў мінушыні, а працягваюцца і ў наш час. Прыгожае слова, танец, карагод, нейкія дзеянні, яны ўспрымаюцца дзіцячай душой і сэрцам назаўсёды і моцна. Гэта самы плённы такі шлях выхавання дзіцяці, які не здолее на злобу, на нейкую варожасць, на непавагу да мінулага, да роднага слова. Намаганнямі настаўнікаў і вучняў свята гукання вясны атрымалася максімальна натуральным і паўнавартасным. Хлопцы і дзяўчаты вадзілі карагод і забаўлялі гасцей разнастайнымі гульнямі, а кожнаму госцю падрыхтавалі пачастунак, печыва, якое пяклі дома разам з бабулямі па традыцыйным рэцэпце. С вялікім захапленнем пякла птушачак, а потым буду частаваць імі гасцей святам. Каб яны ўвесь год як птушкі леталі, вясну красну сустракалі, праважалі, шчасця і радасці адзін аднаму жадалі. Гуканне вясны – самы магічны і прыгожы звычай беларускай культурнай традыцыі. Спецыяльна для свята былі абраны спецыфічныя народныя спевы і танцы, якія дапамагаюць абудзіць не толькі прыроду, але і душу. Спевы вяснянак і гукальных карагодаў суправаджаліся падкідваннем уверх папяровых жаваронкаў і буслоў. Гэта, можна сказаць, асноўная частка рытуалу. Лічылася, што так вясна прыйдзе як мага хутчэй. Жавароначкі, прыляціце! Чудовенька, прыляціце! Безумоўна, вясну ўсюды і заўсёды чакаюць. І не дзіва, што з прыходам гэтай пары, раней ды часамі зараз, народ звязваў розныя магічныя дзеянні і рытуалы, бо чалавек заўжды хацеў наблізіць і паскорыць прыход вясны і цяпла, а вясна ўяўлялася яму прыгожай маладой дзяўчынай.